Распавядзі, калі ласка, што гэта за даследаванне такое для тых, хто, мабыць, не ведае? І чаму зараз не яго чуў. зрабілі? Ну, мы чаму вырашылі яго ўвогуле рабіць? Вельмі часта, калі гутарыць пра будучыню, калі эксперты гутарыць пра будучыню, палітыкі гутарыць пра будучыню, мы кажам, што хутчэй за ўсё перамены адбудуцца, калі Александр Лукашенко, да, альбо з ім штось адбудзе, альбо пастарэе і так далей. Да? То бок мы хутчэй пачалі размаўляць агулам як дэмакратычная супольнасць пра транзіт улады, і мы паглядзелі, не заўважылі аніводнага даследавання на гэту тэму. Як гэта ўвогуле можа выглядаць? Все вот мы... Канспіралогія. Все размаўляем. Ну, нават увогуле... Чытаў, глядзеў, чуў нешта такое. Але ж вот даследавання не было, так? Мы, прычым нават в нашым даследаванні, гэта бы наш першы даследаванне на гэтую тэму, паспрабавалі пералічыць увогуле, а якія магчымы сцэнары ўвогуле. Да? То бок мы часта размаўляем вот так, вось гэтак, а як яно можа быць? Мы паглядзелі, як яно бывае ў іншых постсацыялістычных краінах, да? Бо, напрыклад, вельмі часта мы чуем аўтарытарныя рэжымы вельмі кепска перадаюць уладу. Гэта там галоўная для іх праблема і гэтак далей. Но калі мы паглядзім на наш рэгіён, и опошні там 20 годов, ну, в принципе, нормально передают уладу авторитарные режимы. Казахстан, Узбекистан, Туркменистан, Азербайджан. То бок, в принципе, в большасці гэтых краінаў аўтарытарная передача адбылася. Да? То бок, памяняліся кіраўнікі дзяржавы, пры гэтым сутнасць сістэмы не змянілася. Да? І мы паглядзелі, ад якіх фактараў увогуле гэты працэс можа залежаць. І аказалася, што гэтых фактараў даволі шмат. Мы там даследаванні все больш падрабязна пералічваем. Але што цікавае было для нас, пра што таксама не вельмі часта кажуць, што нават калі гэты транзіт адбываецца хутчэй за ўсё в нашым рэгіёне зверху, да, і в беларускім выпадку таксама. Зверху я маю на ўвазе сённяшнія ўлады пачынаюць... Александр Григорьевича даколі? Напрыклад. Ну, можа быць, можа ніжэй быць, можа глыбей быць, тут уже трэба говорить, да? Но, умоўна кажучы, улады вырашаюць перадаць самі же сабе каму-то из уладаў пасаду кіраўніка дзяржавы, да? Как бы, калі зрабіць два крокі таму назад, да, то ёсць некалькі сцэнараў. Зверху, калі ўлады перадаюць внутры сістэмы, да, альбо ёсць, калі адбываецца нейкі гібрид, калі адбываюцца перамовы з дэмакратычнымі сіламі, альбо калі бываюць пратэсты знізу, да, і пратэсты знізу зрынаюць як бы ўлады, да, то бок, вот ёсць три такіх Але не то, а зараз не атрымалася. У нас не атрымалася как бы транзит знизу, да, где дэмакратычны рух мог бы памяняць цалкам сістэму. Зараз дэмакратычныя сілы часта кажуць пра круглы стол, но эксперты не асабліва вераць в гэты сцэнар. Да, мы апытвалі экспертаў в нашым даследаванні. Эксперты схіляюцца, што ўлады будуць самі сабе перадаваць. Ёсць некалькі сцэнароў вы апісвалі. Аўтарытарная пераемнасць, геапалітычны гібрид і страт суб'ектнасці. Давай вось пра аўтарытарную зразумела, усе Лукашэнкі будуць адзін за адным там чацвёрты варыянт дэмакратычны мы адкідваем увогуле. Да, мы паглядзелі, што будзе вызначаць гэты працэс. Да, будзе вызначаць два асноўных фактара. Першае, гэта як будзе паводзіць сябе Расія. Будзе яна агрэсіўна, ці яна будзе пасіўна дзейнічаць падчас транзіту, да? І другое, сам працэс будзе адкрыты ці закрыты. Адкрыты, гэта значыць, ці будзе нейкая палітычная канкурэнцыя, ці будзе магчымасць Захаду ўключыцца ў гэты працэс, ці будзе магчымасць дэмакратычным сілам ўключыцца ў гэты працэс. Ці гэта будзе зроблена в закрытым фармаце, як спецаперацыя, за пару дзён і ніхто нічога не паспеў зрабіць, да? І вот такім чынам мы вот зрабілі вот так расклалі на гэтыя 4 сцэнары. Дэмакратычны сцэнар самы малаверагодны. Ёсць яшчэ сцэнар, калі Захад будзе пасіўны, калі Расія будзе вельмі агрэсіўны, працэс будзе закрыты, па сутнасці гэта прывядзе к страце суб'ектнасці, да? То бок Беларусь як незалежная дзяржава можа альбо перастаць існаваць, альбо існаваць вельмі закрытым фармаце, вельмі абмежаваным фармаце, да? Таму, калі мы пачалі гэта глядзець, мы зразумелі, што вельмі важна, як будзе дзейнічаць і Захад у гэты момант. Ці будзе заходнія краіны гатовы, да? Бо калі мы нават паглядзім на 2020 год, мы все разумеем, што ну, нават тыя ж санкцыі пачалі ўводзіцца в 21-м пасля РНР. Амаль уже год прайшоў з моманту старту пратэстаў і гэтак далей, да? Транзит можа займаць пару тыдняў. Калі Захад будзе рыхтавацца цэлы год да гэтага, хутчэй за ўсё транзит уже адбудзецца без удзелу Захада. Да, Захад ты маеш на ўвазе Еўропа і краіны Еўропы, Еўросаюзы, ЗША. Да, тыя краіны, якія зацікаўлены, каб Беларусь была дэмакратыяй і якія зацікаўлены, каб Беларусь не была часткай Расіі, да, то бок заходняя краіна, мы так шырока на іх глядзім. І мы зразумелі, што для гэтага заходнім краінам трэба мець, мы называем это пакет. Пакет по дэмакратызацыі Беларусі. Да? Мы не верым, што можа быць нейкая стратэгія. Зараз у краіне няма стратэгіі па больш важных пытаннях. Пакет прапановаў?
Да, пакетная прапанова для тых, хто знаходіцца ў мінску. Калі яны пачнуць рабіць транзіт, каб яны разумелі, што добра, у іх ёсць нейкая прапанова ад Расіі, і мы разумеем, што Расія будзе гатова ў гэты момант дзейнічаць, прапаноўваць, у Расіі ёсць сувязі, у Расіі ёсць вельмі шмат уплыву эканамічнага, вайсковага, да? І калі ў эліт не будзе прапановаў з іншага боку, яны застануцца сам-насам з Расіі. Ага. І гэтыя прапановы, яны мусяць быць вельмі канкрэтныя. Яны і в Мінску мусяць ведаць, што яны існуюць, гэтыя прапановы. У іх мусяць быць контакты, яны мусяць ведаць, што это штосьці рэальнае, штосьці, што будзе і ім цікава, но в гэтых прапановах мусіць быць частка пра дэмакратызацыю, да? Каб улады ў Мінску разумелі, окей, мы ідзем па гэтаму сцэнару, но мы мусім зрабіць вось гэта, вось гэта, вось гэта, мы атрымаем вось гэта, вось гэта, вось гэта. Добра, зразумела. А ці існуе, ці будзе існаваць нейкая кропка біфуркацыі, маркер, калі мы ўсе зразумеем, вось ён транзіт пачаўся, транзіт улады пачаўся. Што мы мусім пачуць? Да, гэта будзе залежаць ад як он будзе адбывацца, да? Калі гэта будзе здароўе, то кропка можа адбыцца в любы момант, калі адбываюцца праблемы са здароўем, да, вось там кропка будзе даволі можа тлустая нават, да? Калі гэта будзе не здароўе, то гэта можа быць альбо сітуацыя в Расіі пачынае змяняцца, альбо сітуацыя з вайной, да, там мы глядзім, як гэта можа размяркоўвацца, але агулам будуць нейкія прыкметы, да? Адна з гэтых прыкметаў, гэта калі мы глядзім па іншых краінах, да, гэта калі кіраўнік дзяржавы перастае займацца нейкімі рэчамі, якія ён займаецца заўсёды, а замест гэтага пачынае нейкі іншы чалавек гэтым займацца. Ну, напрыклад, вот зараз Александр Лукашенко любіць ездзіць па рэгіёнах, мы уяўляем, ён перастае ездзіць па рэгіёнах, і замест яго хтосьці пачынае ездзіць па рэгіёнах, збіраць там всіх чыноўнікаў, рабіць там селектарныя паседжанні, там всем рабіць наганяй, а вот Александр Лукашенко толькі за стратэгію адказвае, да? Тады мы разумеем, што ён частку сваіх паўнамоцтваў, якія зараз у яго, аддае камусьці, каго хутчэй за ўсё ён бачыць пераемнікам, да? То бок будуць змены, вот напрыклад, учора, да, мы побачылі, што вот была сустрэча там з Вальфовічем, з Церцелем, он кажа, ну вот, Вальфовіч, ты таксама цяпер і за КДБ прыглядай. То бок раней гэта структура заўсёды наўпрост падпарадковалася Александру Лукашенку, і ніхто за ёй ніколі не наглядаў. Зараз вот з'являецца нейкі іншы чалавек і нейкая іншая структура. Ён жа не аднойчы ўжо называў імёны, якія могуць... Ты можаш быць прэзідэнтам. Больш за 30 гадоў ён набірае... Чаму вось даследчыкі зараз упэўненыя, што гэты транзіт будзе? Давай так, акрамя біялагічных зразумелых прычынаў, чаму... І ці гэта такая, вось, ёсць, як кажуць, вакно магчымасцяў, і ёсць транзіт улады такі эфемерны. Чаму зараз вось гэты час, калі трэба рыхтавацца? Ці гэта такі план, каб быў хоць нейкі план? Ну, эксперты кажуць, што транзіт до 40-го года адбудзецца на 90%. Ой, ну дзякуй вялікі. Но не 97%, а 90%, што будзе до 40-го. Тое, што адбудзецца до 30-го, лічыць толькі 15% апытаных экспертаў, да? Але, зноў жа, лепш пачынаць пра гэта размаўляць, бо мы неяк грунтоўна да гэтай тэмы яшчэ ні разу не падыходзілі. У нас быццам бы шмат размоў, но мы самі не разумеем, як гэты працэс можа адбывацца. У мяне такі апошняе пытанне, але яно все ж таки вялікае, я яго задам. Вось ты казаў слова эліты. Я калі гэта чую, эліты ў Беларусі, мне так, ну, не вельмі комфортна, бо я не вельмі разумею, хто тыя эліты. Бо як мы зараз сабе краіну, бачым краіну, гэта сілавікі, гэта шмат розных сілавікоў, шмат розных людзей, якія падпарадкоўваюцца розным сілавым часткам. І ну, можа быць так, што сілавікі, якія вельмі любяць Расію, яны і будуць прымаць гэта рашэнне, ці рэалізоўваць рашэнне Крымля. А каго вы маеце на ўвазе пад гэтымі элітамі, якія ўсё ж такі чакаюць прапановаў Западу? Мы самі часта да гэтага слова, самі з сабой, калі размаўляем, мы пішам яго, адчуваем нейкія эмоцыі, да? Калі мы кажам пра эліты, мы маем на ўвазе кіруючы клас. То бок гэта тыя групы людзей, якія зараз кіруюць краінай. Гэта, ў першую чаргу, чыноўнікі, сям'я Лукашэнкі, сілавікі, да? Эліты. Зразумела. Ну, цікава мне, нават цікава, ці разумее вось гэты Запад, пра які кажуць, што прапановы патрэбныя, і ці чакае гэтых прапановаў эліта. Караценька, сам што думаеш, калі адбудзецца транзіт? До 40-го, спадзяюся, Не, адбудзецца. ты. Ну, я думаю, 35-40. Я не чакаю раней гэтага.
Дзякуй вялікі. Зразумела, што пра вялікае даследаванне мы не можам так шмат паразмаўляць, але мы прапануем усім гледачам, калі ласка, паглядзець і эфіры, і паглядзець даследаванне, каб зразумець, якія варыянты ёсць. І каб як стаяць на зямлі нагамі і разумець, што не толькі дэмакратія чакае новая Беларусь, але ёсць варыянты, што ўсё можа змяніцца неяк раптам. Вау, метафоры пайшлі, метафоры. Дзякуй Вялікі, Антон, яшчэ раз.